Першая кніга цароў, раздзел 14. Аднаго дня сын Саўла Йонатан сказаў свайму паслугачу: «Хадзем, падыдзем да варты філістынцаў, якая там насупраць». А бацьку свайму не сказаў аб гэтым. Саул тады сядзеў каля мяжы Габы пад дрэвам граната, што было ў Магроне, а пры ім быў народ каля 600 чалавек. І Ахія, сын Ахітуба, брата Іхабода, сына Пінхаса, які нарадзіўся ад Гелі, святара Господа ў село, насіў тады эфод. Але і народ не ведаў, што Йонатан пайшоў. А паміж узвышшымі, якія хацеў прайсці Йонатан, каб дабрацца да варты філістынцаў, тут і там, на адным і другім баку, былі грабяні скал. Адна называлася Басес, а другая Сене. Адна скала ўзнімалася на поўначы насупраць Міхмаса, а другая на поўдні насупраць Габы. А Йонатан сказаў свайму маладому збраяносцу: «Хадзем, падыдзем да варты гэтых неабрэзаных. Можа, Господ дапаможа нам, бо Господу не цяжка ратаваць праз многіх ці праз некалькіх». І збраяносец яго сказаў яму: «Рабі ўсё, што падабаецца душы тваёй. Ідзі, куды хочаш, я буду з табою, дзе пажадаеш». І кажа Йонатан: «Вось мы падыдзем да гэтых людзей. І калі пакажамся ім, то калі яны скажуць нам вось так: «Стойце, пакуль мы падыдзем да вас», будзем стаяць на сваім месцы і не будзем падыходзіць да іх. А калі яны скажуць: «Хадзіце да нас», то пойдзем, бо выдаў іх Господ у нашы рукі. Гэта будзе нам знакам». І паказаліся яны абодва варце філістынцаў. І сказалі філістынцы: «Бач, гебраі выходзяць з пячор, у якіх яны хаваліся». І людзі з варты вярнуліся да Йонатана і да збраяносца яго. І казалі: «Хадзіце да нас, скажам вам нешта». І сказаў Йонатан збраяносцу свайму: «Ідзі за мною, бо Господ аддаў іх у рукі Ізраэля». А ўзлазіў Йонатан, чапляючыся рукамі і нагамі, і збраяносец яго за ім. Падалі філістынцы перад Йонатанам, і збраяносец яго забіваў іх, ідучы за ім. І быў гэта першы ўдар, калі Йонатан і збраяносец яго забілі каля 20 чалавек амаль на палове палетка, які паравалоў за дзень у зарэ. Тады ахапіў страх лагер у палях. Але і ўвесь народ варты іх, і тыя, хто ішоў, каб рабаваць, аслупянелі. І задрыжэла зямля, і страх быў учынены Богам. І вартаўнікі Саўла, якія былі ў хабе Беньяміна, назіралі. І вось мноства людзей кідаліся туды і сюды, разбягаючыся. І Саул загадаў людзям, што з ім былі: «Праверце і паглядзіце, каго ў нас не хапае». І калі праверылі, убачылі, што няма Йонатана і яго збраяносца. І сказаў Саул Ахіі: «Прынясі эфод», бо ён насіў эфод у той дзень перад абліччам сыноў Ізраэля. І калі Саул размаўляў са святаром, у лагеры філістынцаў замяшанне яшчэ больш узрастала і патроху павялічвалася і давала больш ясны водгук. І сказаў Саул святару: «Апусці руку сваю». І сабраліся Саул і ўсе людзі, якія былі з ім, і пайшлі аж да месца бою. І вось там меч кожнага быў звернуты супраць блізкага свайго. Замяшанне было вельмі вялікае. Але і гебраі, якія былі з філістынцамі і ўчора, і заўчора, і прыйшлі з імі ў лагер, папераходзілі і яны да ізраэльцаў, якія былі з Саулам і Йонатанам. Таксама ўсе ізраэльцы, якія хаваліся на гары Эфраіма, чуючы, што філістынцы ўцякаюць, самі далучыліся да сваіх у баі. І збавіў Господ у той дзень Ізраэль, а бой ішоў аж да Бет-Авена. І былі ізраэльцы надта змучаныя ў той дзень, а Саул прывёў народ да прысягі, кажучы: «Хай будзе пракляты той чалавек, які будзе есці хлеб перад вечарам, пакуль я не адпомшчу сваім ворагам». І ўвесь народ не спажываў ежы. І ўвесь народ зямлі ўвайшоў у лес, у якім быў мёд на паляне. І народ увайшоў у лес, і з'явіўся цякучы мёд. І ніхто не паднёс яго рукой да вуснаў сваіх, бо баяўся народ прысягі. Йонатан же не чуў, як бацька яго звязаў народ прысягай,
І працягнуў ён канец палкі, якую меў у руцэ, і абмакнуў у пласце мёду, і паднёс да вуснаў рукою сваёю, і вочы яго праяснелі. І сказаў яму тады адзін з народа, адказваючы: «Бацька твой звязаў прысягаю народ, кажучы: пракляты, хто сёння пакаштуе хлеба». Хоць народ быў вельмі змучаны. І Йонатан сказаў: «Замучыў бацька мой зямлю. Бачыце, як праяснелі вочы маі, калі я крыху пакаштаваў гэтага мёду. Тым больш, калі б народ падсілкаваўся сёння са здабычы ворагаў сваіх, якую здабыў, напэўна, большым быў бы удар па філістынцах». Такім чынам, у той дзень білі яны філістынцаў ад Міхмаса аж да Аялона, а народ быў вельмі змучаны. І кінуўся народ на здабычу, і набраў авечак, валоў і цялят, і рэзалі іх на зямлі, і елі разам з крывёю. І паведамілі аб гэтым Саўлу: «Народ грашыць перад Господам, ядучы з крывёю». Ён адказаў: «Дапусціліся вы ліхоты, прыкаціце сюды да мяне вялікі камень». І сказаў Саул: «Разыдзіцеся між людзей і скажыце ім: хай прывядзе да мяне кожны вала свайго і барана, і забіце яго на гэтым камені і ешце, і не грашыце перад Господам, ядучы разам з крывёю». Такім чынам увесь народ прыводзіў, што меў у сваёй руцэ у тую ноч, і забівалі там. А потым Саул збудаваў ахвярнік Господу. Гэта быў першы ахвярнік, які ён збудаваў Господу. І сказаў Саул: «Нападзём на філістынцаў ноччу, і пакуль развіднее, знішчым іх, і не пакінем з іх аніводнага чалавека». І народ сказаў: «Усё, што добрым здаецца ў вачах тваіх, рабі». І святар сказаў: «Прыступім тут да Бога». Тады Саул пытаўся ў Бога: «Ці ісці ў пагоню за філістынцамі, ці аддасі ты іх у рукі Ізраэля?» Але ён не адказаў яму ў той дзень. І сказаў Саул: «Збярыцеся сюды усе кіраўнікі народа і заўважце, праз каго здарыўся грэх гэты сёння. Бо жыве Господ, збаўца Ізраэля, калі і праз Йонатана, сына майго, сталася гэта, хай памрэ». На гэта ніхто з усяго народа не запярэчыў яму. І сказаў ён усяму Ізраэлю: «Вы станьце на адзін бок, а я з Йонатанам, сынам маім, на другі». Адказаў народ Саулу: «Што добрым здаецца ў вачах тваіх, рабі». І запытаўся Саул у Господа, Бога Ізраэля: «Чаму не адказаў ты паслугачу свайму сёння? Господзе, Божа Ізраэля, дай сведчанне. Калі ёсць гэтая правіннасць у народзе тваім Ізраэле, дай Урым». І выкрыты былі Йонатан і Саул, а народ выйшаў збаўлены. І Саул загадаў: «Кідайце жэрабя паміж мною і паміж сынам маім Йонатанам». І жэрабя выпала на Йонатана. А Саул спытаўся ў Йонатана: «Скажы мне, што ты зрабіў?» І Йонатан адказаў яму і сказаў: «Я пакаштаваў, каштуючы канцом палкі, якую трымаў у руцэ, крыху мёду, і за гэта я мушу памерці». І Саул сказаў: «Хай гэта зробіць мне Бог, і гэта дадасць, калі ты не памрэш, Йонатан». І народ звярнуўся да Саула: «Ці ж мусіць памерці Йонатан, які даў такое вялікае збаўленне Ізраэлю? Гэта несправядліва. Жыве Господ, не ўпадзе на зямлю волас з яго галавы, бо ён сёння дзейнічаў з Богам». Так народ вызваліў Йонатана ад смерці. І не гнаўся Саул за філістынцамі, і не пераследаваў іх. Філістынцы вярнуліся ў свае сядзібы. А Саул, умацаваўшы сваё цараванне над Ізраэлем, ваяваў наўкола з усімі сваімі ворагамі: з Маабам, і з сынамі Амона, і з Эдомам, і з царамі Собы, і з філістынцамі. І куды б толькі ён не павяртаўся, усюды перамагаў. Ён мужна змагаўся і пабіў Амаліка, і выратаваў Ізраэль з рук тых, што нішчылі яго. А Саул меў сыноў: Йонатана, Ішві і Мельхісуа. Імёны дзвюх дачок яго: імя старэйшай Мераб, а імя малодшай Міхол, а імя жонкі Саула Ахінаам. Яна была дачкою Ахімааса. Імя ж кіраўніка войска яго Абнер. Ён быў сынам Нера, дзядзькі Саула.
Акіс быў бацькам Саўла, а Нер быў бацькам Абнера, і былі яны сынамі Абіэля. І ва ўсе дні Саўла ішла зацятая вайна з філістынцамі. Калі бачыў Саул якога-небудзь мужнага чалавека і здатнага да бою, забіраў яго да сябе.